Мои любимыя кветкі гэта рамонкі. А любимая кветка Викулина хутчэй за ўсё ружа. Я думаю, што ў Пашы любімыя кветкі гэта ружа. Моя любимая кветка Волошка. Моя любимая жывёлка гэта коцік. Можа, якая котка ці сабака. Ён кажа, што ён любіць котак, але напэўна ўсё ж такі сабачка. Ну, можа, конь. Я хачу 2 дзіцёнкі. Ну, наколькі я ведаю, Викуля хоча 2 дзяцей, хлопчыка і дзяўчынку. Паша, думаю, таксама хоча не больш за 2 дзіцёнкі. Яго прадзеда было 9. Мне гэта таксама заўжды вельмі вабіла. Вялікая сям'я, ўсё такое. Але як Бог дасць, ну, хутчэй схіляюся да 2 дзяцей. Ну, пры першай сустрэчы на мяне нават не запрыкмеціла. Яна толькі праз гады 2 мяне ўбачыла. Наколькі ведаю, яна думала, што я там нейкі такі надта разумны навуковец, але вельмі скрытны, такі нічога не кажу, маўчу. Яна ўсё пыталася разгадаць, які ж я. Я падумала, што ён нейкі скрытны, што ён нешта хавае. І таму, што я распытвала, ён мне нічога не казаў, калі я хацела штосьці пра яго даведацца. І таму я зрабіла выснову, што ён не шчыры. Ён захапіўся мной яшчэ з 2016 года. Калі я ўпершыню ўбачыў, падумаў, што яна крыху такая юродзівая, надта такая актыўная, такі вось прям чалавек-энерджайзер, такая вось сацыяльны работнік. Мне вельмі ўразіла, што яна ходзіць па прытулках, карацей, такія вельмі станоўчыя, але і супрацьлеглыя ўражанні. Больш за ўсё разам у нас атрымліваецца гатаваць дранікі. Дранікі гатаваць у нас атрымліваецца лепш за ўсё. Это проста неверагодная справа. Просто памурчаць, абняць, сказаць штосьці ласкавае. І ўсё, ён уже в добрым настроі. Просто ўзяла, усміхнулася і ўсё, і настрой гору. О, тут уже складаней. Можна пачаставаць яе кавай, напрыклад, лавандавым рафам ці латэ з кленовым сіропам. Можна набыць шакаладныя цукерачкі, прыгожыя ружачкі. Вось тады ў Викулінкі настрой гору. Паша ведае, каб падняць мне настрой, мне трэба накарміць чымсьці смачненькім. Мінімум, што ён можа зрабіць, гэта прынесці мне ў кішэні 2 Несквіка ці Milky Way. А максімум пачаставаць смачнай кавай ці проста чымсьці смачным. Праз 10 год я бачу нашу сям'ю шчаслівую, вельмі-вельмі. Я буду кандыдатам навук, а Паша ўжо будзе доктарам. Мы будзем працаваць, спадзяюся займацца сваёй справай, якая называецца вандроўныя пташкі. Нам дзеткі будуць, будзем іх даглядаць, у школку вадзіць. Мы будзем забіраць дзіцёнка са школы, і настаўнікі будуць казаць, типа, ох, гэтыя прафесара. Будзем самымі такімі адшыбленымі бацькамі. Ой, праз 50 год будзем сядзець у вёсцы, ў сваім маёнтку, у крэслах-качалках, пледзікамі укутаемся, будзем мемуары пісаць. Я думаю, што мы будзем забываць тое, што рабілі учора, але будзем памятаць тое, што мы адзін аднаго кахаем.